Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Сябры грамадскай канстытуцыйнай камісіі Мечыслаў Грыб, Анатоль Лябедзька і Михаил Пастухоў сустрэліся са старшынёй Канстытуцыйнага суда Пятром Міклашевічам. Мэтай сустрэчы была адна – даведацца, якія ж змены ў Канстытуцыю рыхтуе па даручэнні кіраўніка Беларусі Канстытуцыйны суд. Пра тое, ці атрымалася нешта даведацца, якія ўсё ж такі змены рыхтуюцца і ці на карысць яны будуць Беларусі, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта дырэктар Цэнтра даследаванняў і прагнозаў развіцця «Еўрапейскі дыялог», экс-старшыня Аб'яднанай грамадзянскай партыі Анатоль Лябедзька і намеснік старшыні грамадскай канстытуцыйнай камісіі, былы суддзя Канстытуцыйнага суда Михаил Пастухоў. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Да, дарэчы, гаспадар Анатоль, выбачайце, я не сказаў, што вы таксама намеснік старшыні грамадскай канстытуцыйнай камісіі. Это так третья ваша посада, апроч того, что вы человек-будильник, мне вельмі падабаецца. Дастаткова было, па-перше, ці апошняга. Чалавек-будильник. Такім чынам, і ўсё ж такі, ну вот, ёсць даручэнне кіраўніка дзяржавы Александра Лукашенко, які ён даў Канстытуцыйнаму суду, каб той распрацаваў нейкія свае прапановы па зменах Канстытуцыі. Ну, людзі працуюць. Чаго да іх ісці? Вот якая мэта была паходу ўсё ж такі? Так, насамрэч, працуе не толькі Канстытуцыйны суд, працуе грамадская канстытуцыйная камісія, якая была створана пасля некалькіх дыскусій, дэбатаў у сакавіку бягучага года. І пасля сустрэчы з Міклашевічам я асабіста пераканаўся, што рашэнне наша было своечасовым, і яно было абсалютна правільным. Бо многа будзе залежаць ад таго, каму належыць ініцыятыва, і колькі людзей будзе далучана да гэтага працэсу. Будзе параза ўсіх нас, калі да гэтага спрычыніцца толькі Міклашевіч і нейкая колькасць чыноўнікаў. Гэта будзе кулуарна, і гэта будуць лекалы, па якіх будзе сшыты чарговы уладнае нейкае адзенне для Александра Лукашенко, таму што ён заказчык. Таму тут задача схадзіць да Міклашевіча, это было проста такі тактычны момант, не больш таго. У нас ёсць стратэгічныя мэты і задачы, і мы б хацелі у дыскусію, якой мусіць быць Беларусь, а менавіта Канстытуцыя, як асноўны закон у цывілізаваных краінах вызначаюць, якой мусіць быць краіна. Гэта закранае кожнага. Ці ёсць такое разуменне, калі мы сёння выйдзем на вуліцу і спытаем у людзей? Конечно, не. Яны будуць гаварыць пра нейкія свае маленькія праблемкі. Вот наша задача, мы яшчэ таксама тут не маем адказаў на ўсе пытанні, якім чынам дагрукацца да кожнага, каб было вось адчуванне, што нешта там робіць Міклашевіч, але гэта закранае мяне, маіх родных і блізкіх. А схадзілі мы не толькі для таго, каб спытаць у іх і зведаць, як яны, ёсць дарожная мапа выканання даручэння Александра Лукашенко. Мы хацелі сказаць, што мы хочам рабіць. І зразумець, а ці магчымы нейкі фармат узаемадзеяння паміж, ну, скажам так, часткай грамадзянскай супольнасці, мы на гэта прэтэндуем, частка, і чыноўнікамі. Недарэмна схадзілі. Недарэмна схадзілі, шануючы свой час. Ёсць у мяне, напрыклад, адказ на шэраг пытанняў, якія мяне хвалявалі. Я ведаю, што ўжо, як кажуць, пер'я скрыпят, яны пішуць. І я думаю, што да канца, напрыканцы года яны ўжо будуць гатовыя. Ці будзе там гатовы Лукашенко прыняць іх, але праца ідзе. Ну, і мы яшчэ атрымалі адказ, што канкрэтна, якія часткі Канстытуцыі яны прапрацоўваюць. Гэта не будзе новая Канстытуцыя. Давайте мы гэты момант крыху пазней закранем. Михаил Иванович, все ж таки вот до вас, як до былога суддзі Канстытуцыйнага суда, вы можете ведаеце всю эту канстытуцыйную кухню, і мне цікава, все ж таки Канстытуцыйны суд даволі закрытая такая установа. Мало того, что свае нейкія прапановы, звароты туды могуць 5 суб'ектаў, здаецца, толькі накіроўваць, то ввогуле
сустрэцца з журналістамі даволі там, там складана са старшынёй, і гэтак паатрымаць каментар я ўвогуле маўчу. Тым не менш, вот, ці складана было дамовіцца на сустрэчу, і наколькі ўсё ж такі хутка пайшоў насустрач вашай прапанове аб сустрэчы старшыня суда? Ну, для нас важно, что встреча состоялась, поскольку можно было предположить, что вместо председателя нас может принять другой судья, которому он поручит, сославшись на занятость. Но, тем не менее, наша компания была достаточно все-таки, ну, мне кажется, авторитетная, профессиональная. Вот, и он как бы нас удостоил вот этой аудиенции, и разговор состоялся. Но я лично считаю, что в работе над поправками в Конституцию должны задействованы не только представители органов власти, и не столько даже, а сколько представители общественности. Конституционная комиссия – это дело всех граждан. Вот, она должна работать открыто. А вот то, что занимается этим делом Конституционный суд, это, на мой взгляд, как раз вот нарушает правовой статус этого органа, поскольку конституционные судьи должны именно проверять законодательство на предмет соответствия Конституции, но не делать Конституцию либо под себя, либо под заказчика, как он говорит. Это, по большому счету, злоупотребление их полномочиями, что они в период работы занимаются вот каким-то дополнительным делом, не будучи даже субъектом законодательной инициативы. То есть вы кажете зараз про то, что яны ввогуле не маюць ні права, ні, может быть, некой такой отповедной подрыхтовки для написания? Нет, я могу сказать, что они не уполномочены заниматься этой работой. Это выходит за рамки их компетенции. Они в личном качестве, они еще как-то могут действительно, но за рамками рабочего времени. А вот как раз Конституционная комиссия – это общественный орган, который работает, вот как в свое время, больше 3 лет мы работали над подготовкой Конституции 1994 года. Вот, и как раз мы приходили в свободное время, занимались творчеством. Это было всенародное дело. Несколько раз публиковались проекты Конституции, свободно обсуждались. А здесь мы столкнулись с тем, что знаем, что Конституционному суду поручено заниматься подготовкой поправок, и в лице председателя суда вот, они скрывают результаты своей работы и не хотят сказать даже, над чем они думают, над какими проблемами, потому что мы это ставили вопросы. И, к сожалению, вот информации на этот счет получено было немного. Чакайте, ну мне все ж таки цікавы такі момант. Ну вот суддзі Конституцыйнага суда, гэта тыя людзі, якія Конституцыю ведаюць, ну, по крайней мере, павінны ведаць ад коркі да коркі, і ўсе яе нават тое, што там мелася на ўвазе вот у гэтым вот конкретным артыкуле, што можа быць на першае вока, ну, то есть вот усё павінны ведаць. Ну, кому, як не ім, займацца напісаннем там ці поправок, ці новой Конституции? Да. Ну вот здесь, Дмитрий, могу отказать, что среди судей Конституционного суда, на мой взгляд, не так много специалистов в этой сфере. Вот, потому что многие пришли, так сказать, с МВД, многие пришли, так сказать, с администрации, ряд пришли с администрации президента, ряд преподавателей вузов. То есть конституционалистов, которые получили признание, совсем немного. Опять же, взять Петра Петровича Миклашевича, он ведь тоже был просто судья, ну, дорос до замминистра, потом прокурором был, вот, и потом только уже стал изучать Конституцию. Вот, поэтому я считаю, что переоценивать профессионализм действующих судей Конституционного суда нельзя. И я лично считаю и себя, и ряд моих коллег, в том числе и Мячеслава Ивановича Гриба, и, в принципе, Анатолия Владимировича Лебедько, вот, не менее компетентными, чем те же судьи. Ну вот, бачыце, у мяне было ўяўленне, што чыноўнік, а тым больш суддзя, павінен увогуле там каля ложка на тумбачцы мець Канстытуцыю і перад сном, перш чым там жонку на сон пацалаваць, прагартаць і там паўтарыць нейкі артыкул.
з Конституції. І таким чином, ось, спадар Анатолій, ви приходите до старшини Конституційного суда, і я так подозреваю, перше питання, яке від вас прогучало, це було, ну, кшталту такое там, ну, Петр Петрович, Миклашевич, расскажи-ка нам, все ж таки, які зміни рихтуються. І що почули? Ну, прикладна так, але одна репліка. Питання у наступним. Ёсць прынцып падзелу ўладаў. Гэта азначае, што у кожнага ёсць свая маленькая канстытуцыя, чым яны мусяць займацца. Там павінна ўсё быць прапісана. І тут недарэчнасць у тым, што Лукашенко дае указанне тым, хто незалежным мусіць быць ад яго, абсалютна аўтаномным. І нідзе няма прапісана, што суддзі Конституцыйнага суда, іх зона адказнасці падрыхтоўка новай канстытуцыі. Іх адказнасць, каб грамадства, грамадзяне, чыноўнікі, дзяржава выконвалі гэтую канстытуцыю. Вось іх місія. Таму, але, ну, я думаю, што тое, што адбылося, гэта нармальна для беларускай сітуацыі, дзе аўтарытарная краіна, дзе не дзейнічае прынцып падзелу ўлады. Лукашенко яшчэ раз падкрэсліў, што вот тыя цывілізаваныя правілы, якія ёсць у свеце, яны ў нас не ўдзельнічаюць. Таму з пункту гледжання так міжнароднага досведу гэта аналагічна. З пункту гледжання логікі нашага развіцця і нашай сістэмы гэта абсалютна нармальна, ён не мог нікому іншаму, відаць, не прапанаваць. Што датычна самой сустрэчы, ну, так, мы мелі мандат ад часовай групы, рабочай групы. Яна надзяліла нас пэўнымі паўнамоцтвамі 1, 2, 3. І мы гэтага плана і трымаліся. Тут не было, так скажем, што мы прыйшлі, вот нешта там пачалі сваё. І мы пачалі рэальна з таго, што мы хацелі б даведацца, як ідзе выкананне даручэння Александра Лукашэнкі. Ну, вам далі такое даручэнне, мы яго зараз не абмяркоўваем, наколькі яно правільнае, рацыянальнае, легітымнае. Другое, мы хацелі распавесці пра дзейнасць самой камісіі. І трэцяе, высветліць, ці можа быць нейкі фармат узаемадзеяння. Хоць Миклашевич сказаў, ну, з якой місіяй вы сюды прыйшлі, але ў яго была падрыхтаваная такая тэчка, дзе там усё былі прапісаны ўжо тэзы, і ён адразу пачаў вот па гэтай падрыхтаванай шпагальцы і з намі размаўляць. Ён ведаў, хто прыйшоў, і ён сказаў, што мы маніторым сітуацыю, мы ведаем, што камісія існуе, так што для іх гэта быў сакрэт полішынеля. Ну, а то, што, колькі ён сказаў, вот тут мы аптыміст і песіміст. Михаил Иванович кажа, што мала сказалі. Я лічу, што сказалі дастаткова шмат. Вот я ўжо сказаў, што Канстытуцыя пішацца, і гэта будзе не новая Канстытуцыя, гэта будуць папраўкі. Ён разоў 6 ці 7 сказаў, што мы не Украіна. Украіна гэта быў такі негатыўны ў іх уяўленні досвед, што вот шараханне там парламенцкае, потым прэзідэнцкае, гэта вельмі дрэнна. Мы не дыскутавалі. Наша місія была якраз не з'ехаць у нейкую такую размову і паразмаўляць, а потым выйсці і не атрымаць адказы на пытанні, якія мы хацелі. Таму гэта будуць папраўкі да той канстытуцыі, якая сёння ёсць, і мы дакладна ведаем, што першае, будзе новая прэамбула. Мы там пажартавалі наконт Вялікае княства Літоўскага, што можа знойдзе адлюстраванне, што наша гісторыя ўсё ж такі пачынаецца не з 94-го года адабрання Александра Лукашенка прэзідэнтам краіны. Другое, што ён сказаў, што будуць пераразмеркаваны ўладныя паўнамоцтвы. Я лічу, гэта вельмі важна, істотна, бо сёння мы ведаем, што гэтыя паўнамоцтвы, яны ў адным будынку, у адным кабінеце і ў адной галаве. Так. Таму, калі ў яе нешта будуць забіраць, нават крыху і нешта перадаваць, гэта ўжо трэба вітаць. І гэта азначае, што тут мы можам папрацаваць. Ну і трэцяе, што ёсць ужо новыя, больш такія мадэрновыя фармулёўкі раздзела, дзе правы там грамадзян, свабода і гэтак далей. Я зразумеў, што гэта рыхтуецца не столькі для нашых грамадзянаў, бо у нас і так сёння напісана, што і бясплатная адукацыя, і медыцына, а на выхадзе канфігурацыя з 3 пальцаў. А вось для знешняга свету. Вот яны там усё, што зараз самыя такія мадэрновыя фармулёўкі яны возьмуць, упішуць і будуць імі там на ўсіх форумах там ездзіць Миклашевич на сходкі суддзяў розных судоў і гэтым ганарыцца. Гэта дастаткова мала, але гэта дастаткова, каб зразумець, чым яны займаюцца, дзе іх прыярытэты. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працуе ў студыі. У мяне ў гасцях Михаил Пастухоў і Анатоль Лябедзька, якія хадзілі на прыём да старшыні Канстытуцыйнага суда Петра Миклашевича.
Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая вітаю, запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навін. Александр Лукашенко сустрэўся з сакратаром Савета бяспекі Расіі Мікалаем Патрушавым. Лукашенко падчас сустрэчы адзначыў, што распрацоўка і рэалізацыя дамовы аб саюзнай дзяржавы вядзецца ў тым кірунку, які Лукашенко і Пуцін вызначылі падчас апошняй сустрэчы ў Санкт-Петербургу. У сваю чаргу Патрушаў дадаў, што праца расійскага і беларускага Савета бяспекі вядзецца на планавай аснове. Падчас сустрэчы Лукашенко прэзентаваў Патрушаву падарунак дасье аб службе і працы расійскага чыноўніка ў Беларусі ў часы Савецкага Саюза. Звернемся да здарэння. У мінскай лякарні памёр 19-гадовы участковы Іван Хілько, які служыў у Докшыцкім РУС. 31 жніўня разам з калегам 22-гадовым Александрам Жданко яны пабіліся ў бары. Са словаў мясцовых жыхароў, наша Ніва піша, што у Хілько была моцна траўмаваная сківіца. Пасля інцыдэнту Івана Хілько забралі ў бальніцу ў Віцебск, адтуль перавезлі ў Мінск. 13 верасня яму б споўнілася 20 гадоў. Александра Жданько затрымалі адразу пасля бойкі, але адпусцілі пад падпіску аб нявыездзе. Рэжысёр Олег Сянцоў і анархіст Александр Кольченко правялі першую прэс-канферэнцыю ў Кіеве пасля вызвалення з расійскай турмы. Сянцоў заявіў, што мае намер займацца двума цудоўнымі рэчамі на гэтай зямлі – здымаць кіно і жыць. Кольченко адзначыў, што пакуль не мае ніякіх планаў, у бліжэйшы час хоча адпачыць і адаптавацца. Больш інфармацыі чытайце на euraradeo.fm і заставайцеся на нашых хвалях. Euraradeo.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, падчас якога з сябрамі грамадскай канстытуцыйнай камісіі Михаілам Пастуховым і Анатоліем Лябедзькім мы абмяркоўваем магчымыя змены ў Канстытуцыю. Спадар Михаил, все ж таки вот спадар Анатоль пералічыў тут 3 пальцы, як мінімум, вот так показаў, што даведаліся важныя навіны пра тое, над чым все ж таки працуюць суддзі Канстытуцыйнага суду, якія змены ў Канстытуцыю рыхтуюцца. Вы не лічыце вот гэтыя змены важнымі і не? І ўвогуле, на вашу думку, як былога суддзі Канстытуцыйнага суда, час ужо мяняць нашу Канстытуцыю, ну, ці пэўныя нормы ў ёй, ці і нейкія гэта прыдумкі і пажаданні аднаго чалавека? Ну, я считаю, конечно, поправки уже вносить надо. И самое главное, что надо изменить форму управления. Из самодержавной власти надо вернуться к демократическим принципам устройства государства, обеспечить принцип разделения властей, верховенства закона и парламента. Вот. Но то, что Анатолий сказал, и, значит, вытекая из того, что сказал старшиня председатель Конституционного суда, вот, меня это не вдохновляет, если так можно сказать, потому что речь идет о поправках в Конституцию образца 96-го года. Я же, как судья, легитимный судья первого состава Конституционного суда, придерживаюсь мнения и убеждения, что за основу должна быть взята Конституция 94-го года. Вот, я считаю, что она была и остается законной Конституции, потому что все поправки, которые вносились в нее в 95-м, 6-м, 2004 году, не имеют юридической силы. Нам надо всего лишь эту Конституцию признать и возвести на пьедестал правового Олимпа. Но она уже тоже за 25 лет, скажем, мягко постарела. Девушка уже чуть постарела, вот, но тем не менее надо ее чуть-чуть модернизировать. И прежде всего, вот я считаю, главное, что нам нужно сделать, это вот перевести ее из
парламентско-президентская, а точнее президентско-парламентская, она все-таки смешанная по форме правления, вот именно в парламентскую республику. И здесь могут быть как минимум тоже 3 варианта. Значит, первый вариант, на мой взгляд, самый простой, самый нужный, самый востребованный, это, значит, Беларусь без президента. То есть отказаться от этой должности, упразднить должность президента и все, что с ним связано. Потому что у нас есть образец того, как жила Беларусь до президентских выборов, когда председатель парламента по должности был главой правительства на общественных началах. И все получалось, и были дебаты, и были споры, вот, и справлялся он, вот, и помощники у него были, и президиум был Верховного Совета. То есть эта форма, мне представляется, она себя оправдывала, и ничего нет сложного к ней вернуться. Вторая модель – это мягкий президент, когда парламент может избирать президента на определенный срок, вот, ну, по разным критериям, можно там требования к президенту уточнить, может быть, в том числе обязательное знание и белорусского языка, и то, чтобы возраст уже был не 35 лет, но как минимум 45 лет, там другие можно требования говорить, но это должен быть предсказуемый президент, которому доверяет парламент, и они вместе с ним работают в одном тандеме. Такого президента парламент может в любой момент отстранить от должности. Да, он, в принципе, и серьезных полномочий-то не будет иметь, но, тем не менее, будет представлять государство как внутри, так и на внешней арене. И третья модель – оставить сильного президента, которого будут избирать путем всенародных выборов, как и сейчас, но с оговоркой, что его полномочия будут существенно урезаны, ограничены в пользу парламента и правительства, которые должны стать самостоятельными и достаточно влиятельными органами власти. Вот. Главным органом власти, я считаю, должен быть все-таки в демократической стране, это, наверное, правительство во главе с руководителем, которое будет подконтрольны парламенту. Вот про... я не ведаю, там, пераразмеркаванне ўлады, про якую вы сказали. Все ж таки стало зразумела, якое гэта пераразмеркаванне будзе і на якую вот з 3 мадэлей, якія зараз апісаў Михаил Иванович, гэта пераразмеркаванне, магчымае, будзе больш падобнае. Видите, я нашу дискуссию вот скіраваў яшчэ вот на такі накірунак. Канешне, Лукашенко у гэты час ён задумаўся, што можа быць заўтра. І гэта яго штурхае да пошука нейкай мадэлі транзіта ўлады. Лукашенко глядзіць на свае паўнамоцтвы, і яго палохае, у чые рукі яны трапяць. Вот да гэтага часу мы усе, нам было непрыемна, мы баяліся гэтых суперпаўнамоцтваў у руках аднаго чалавека. Таму што так ці інакш, чалавек, калі сутыкаецца з дзяржавай, ён церпіць ад гэтых паўнамоцтваў, што яны ў адным месцы, у адным кабінеце, у адной галаве. І вот зараз Лукашенко сам, што з'явілася, на мой погляд, і штуршком, вот гэта заказ Конституцыйнаму суду, каб яны пачалі прапрацоўваць гэтыя мадэлі. І вот на каго ён не накладвае гэтыя паўнамоцтвы, там, ці на Віктара свайго, там, ці на Дзіму, ці там не ведаю каго, там, Мясніковіча, Макей, яму страшна. І гэта мяне паштурхоўвае да таго, што ўсё ж такі пераразмеркаванне адбудзецца. Але людзі тут на апошнім недзе плане там. Яно мусіць адбыцца такім чынам, каб не было страшна. Калі гэта размеркаванне і абышлося, каб былі нейкія супрацьвагі. Бо Лукашенко разумее, што з такімі паўнамоцтвамі яму можа быць кірбашка, прабачце, як кажуць у народзе, у адзін дзень. Вот гэта трэба разумець, што яго штурхае да гэтага. І мы да гэтага мусім быць падрыхтаваны. Тут я не паглыбляўся б у дыялог, што там якая мадэль лепшая. Мы, вот, грамадская конституцыйная камісія, і людзі, якія падтрымаюць тое, што мы зробім, мы мусім мець некалькі сцэнараў. Адзін сцэнар, ён, калі ўлады больш адкрытыя. І той жа Міклашевіч прыходзіць, як ён сказаў, я гатовы прыйсці на нейкія вашыя мерапрыемствы, але толькі пасля таго, як мой заказчык прыме маю работу. Вот пасля гэтага. А зараз я магу толькі, не выходзячы з свайго кабінета, з вамі сустракацца і мець нейкія камунікацыі. Так вот, адзін сцэнар, калі яны больш адкрытыя, яны ўспрымаюць нас, ну, неяк суб'ект, так. І мы спрабуем
даказаць праз прафесіяналізм, праз нейкія веды, міжнародны досвед, што трэба гэтак, а не так. І другі варыянт можа быць, калі яны зразумеюць, што грамадская камісія гэта іх галоўны апанент, і яны тады робяць такую кампанію, што быццам там у цэху, там даяркі на ферме абмяркоўваюць эту канстытуцыю, але гэта ўсё такое, ну, такая гульня. І тады нам трэба проста рабіць тое, што патрэбна, зыходзячы з таго, каб гэта не была насамрэч аўтарытарная нейкая дыктатура, і ўжо апеляваць да людзей, збіраць 150 000 подпісаў і застаўляць іх, каб яны прынялі да разгляду. Да гэтага часу, каб нашыя напрацоўкі прайшлі праз сур'ёзную міжнародную экспертызу, атрымалі высокую ацэнку, каб гэта нас узмацніла, каб яны не маглі намі вот просто сказаць, не зарэгіструем вашу групу, там, мы не будзем разглядаць вашу прапанову. Вот у гэтым галоўнае. Гэта будзе азначаць, што гэта будзе, ну, такая бітва, скажам так, ваеннай тэрміналогіі агульнабеларускага маштабу. Вот гэта сёння няма разумення нават у людзей палітычна прадвінутых. А да гэтага трэба рыхтавацца менавіта зараз, менавіта сёння, і тут кожны мусіць знайсці сваю нішу для гэтай працы. Канешне, у нас унутры камісіі ёсць таксама дэбаты, ёсць прыхільнікі, калі мы гаворым пра палітычнае кіраванне, структуру, там і адны, і другія, і трэці, я думаю, мы кампраміс знойдзем. Гэты кампраміс мусіць быць на карысць Беларусі, ну і мінімізаваць нейкія негатыўныя наступствы, якія могуць быць. Михаил Иванович, вот на мінулым тыдні тут у нас у студыі быў вядомы філосаф-метадолог Владимир Мацкевич, і ён у чарговы раз папярэджваў, што вось можа быць падпісаны Лукашэнкам на сустрэчы з Пуціным пакет дакументаў і дарожных карт, які, ну, фактычна скасуе незалежнасць і суверэнітэт нашай краіны. Мы как бы станем складнікам России, гэтак далей. У такім выпадку, калі вот прагнозы Мацкевіча спраўдзяцца, то атрымліваецца што? І ўся гэтая праца па ўнесенню нейкіх правак у Конституцию, яна не мае сэнсу? Да, в настоящее время так получается, что вся страна является заложником воли одного человека. Но это абсолютно неправильно, как и то, что вся власть сейчас сосредоточена в руках одного человека. Если исследовать Конституции, то именно народ является источником власти, его воли определяющая. И поэтому очень важно, чтобы люди, каждый гражданин осознавали себя вот представителями этой власти, чтобы не все зависело от одного. Вот, потому что можно сказать, на каком основании он, так сказать, всех нас ведет на заклание, в Россию или еще куда-то. То есть как раз вот в этой ситуации, достаточно острой в экономическом, политическом отношении, граждане должны понять, что они тоже отвечают за судьбу страны. Они должны что-то сделать, как-то объединяться, находить общий консенсус. Вот. И в этой связи мы должны прописать какие-то правовые основы вот, того, чтобы Конституция действовала как раз в интересах всего народа, чтобы она обеспечивала права каждого и не позволяла никому захватить власть в стране. Вот, я считаю, именно на это должны направлены наши усилия, чтобы восстановить демократические принципы государственной власти и обеспечить следование органа власти положением законов, положением Конституции. То есть восстановить необходимо быстро и срочно конституционную законность в стране. И для этого надо признать Конституцию 1994 года, которая не отменена, которая действует, вот, и согласно которой полномочия президента уже давным-давно закончились, а он считает, что он еще работает президентом 25 лет. Ну, это как-то звучит для юристов как-то очень удивительно. Я ўсё ж таки так зразумеў, што вот ёсць на сённяшні дзень две групы. Адна сядзіць у Канстытуцыйным судзе, другая гэта грамадская канстытуцыйная камісія, якая працуе, распрацоўвае свае прапановы па зменах у дзеючую Канстытуцыю. Тыя прапановы, якія распрацавала ваша камісія, вы іх зараз паказвалі Міклашевічу? Яны ўвогуле існуюць? Вот, што яны сябе ўяўляюць? Ну, пачнем з таго, што тут галоўная якраз тая група, якая не сядзіць
у будынку Конституцыйнага суда і пакуль не далучана да нашай працы. Гэта грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Вот я буду лічыць добрым вынікам, калі выйдуць рабочая маза ў курылку, там зацягнуцца і скажуць, вот там, ведаеш... У артыкуле 27. Вот там, вот, знаеш, нешта там Лукашенко рыхтуе нам нейкую новую такую падлянку. А там ёсць нейкія людзі, якія гэтаму хочуць супрацьстаяць. Галоўная ж задача на гэтым этапе трэба разумець. Калі у нас пачынаюць параўноўваць нас, там, ці нейкія асобныя групы ў грамадзянскай супольнасці, там, журналістаў недзяржаўных, там, з дзяржаўнымі, там, апазіцыю і так званую партыю улады, гэта непараўнальна. Таму што у іх бюджэт, у іх грошы, у іх все, яны бяруць усё на сябе. У нас валантэрства, у нас вот нейкае адчуванне адказнасці, і больш няма нічога. Таму я гавару пра тое, што яны могуць зрабіць за месяц, за два, нам патрэбна значна большы прамежак часу. Гэта раз. Па-другое, адрозненне ад іх яны там раз разляпалі і ўсё. А нам жа трэба, каб гэта ухвалілі нават нам у траіх Грыб, Пастухоў і Лябедзька дамовіцца. У нас калі это ж дэмакратыя. Мы ж за дэмакратычныя прынцыпы. Гэта другі фактор, які абцяжарвае нашу працу. Але што хочуць людзі? І тут самае галоўнае. Калі прыйдзе гэты час X і нешта ўлада ім прапануе, мала сказаць, што гэта, прабачце, Г, там ці Л, там, так? Нам трэба сказаць, а што вы прапануеце? Сказаць, што гэта ерунда там, што ён у чарговы раз хоча вас абмануць, гэта мы праходзім. Для часткі грамадства гэта не праходзіць. Таму мы хочам быць падрыхтаваныя ў гэты час X, калі мы спыталі Міклашевіча, якія дэдлайны. Ну, ён сказаў, вы ж самі былі удзельнікамі тых падзеяў, прыкладна там каля 4 гадоў пісалі Канстытуцыю 94 года. Год ужо прайшоў, як Лукашенко даў такі наказ. Я говорю, што 3 засталося? Ну, ён так усміхнуўся. Ну, гэта прыкладна 2-3 гады, вот у гэты час мы павінны быць максімальна гатовы. Нашы мусяць быць напрацоўкі, якія частка іх ужо ёсць, і мы працуем. Асобныя раздзелы там бяром. Вот якая палітычная сістэма у нас ідзе дэбаты. Мы пішам самакіраванне мясцовае, якога няма ў гэтых канстытуцыях. Не 96 года, там, не 94 года. Гэта ўжо ідзе, мы тоже можам гаварыць нейкую канкрэтыку пра асобныя накірункі. Але ў цэлым у нас яшчэ, канешне, мы не завершылі гэту. У нас ну вот год-паўтара, я думаю, адвожу на тое, каб нашы інтэлектуальныя намаганні яны прывялі да таго, што ў нас ёсць прадукт, пра які ведае шмат хто ў Беларусі, а не толькі тыя, хто прыходзіць у студыю Еўрарадыё, каб мы атрымалі міжнародную экспертызу, а той же Венецианская камісія, ад іншых арганізацый, што гэта рэальна тое, што патрэбна сённяшняй Беларусі. Вот тады мы будзем лічыць, што мы недарэмна хадзілі да Міклашевіча, на Еўрарадыё, што мы нешта пісалі, што мы там сустракаліся ў рэгіёнах з людзьмі. Гэта нашы дэдлайны, і гэта тое, што мы мусім зрабіць. Ну, ось, мне просто цікава ваше меркаванне на заканчэнне праграмы. Вось Анатоль такі аптыміст, як ён сказаў, і там вот лічыць, што добра прайшло. З рэалістычным ухілам. Да, там шмат даведаліся. Ваше меркаванне, все ж таки, дарэмна хадзілі ці не? Нет, я считаю, что это важное позитивное событие, которое показало и власти, и обществу, что есть люди, которые думают о дальнейшем конституционном развитии страны. То есть мы можем предложить свой вариант развития, у нас он обозначен, и это наша перспектива. То есть мы не хотели бы смиряться с тем тупиковым путем, который предлагает власть. Вот, именно в незаконную сферу, когда продлится опять единовластие, мы хотим вывести Беларусь именно на цивилизованную дорогу, на Европу привести, чтобы Беларусь могла занять свое почетное место в европейской семье. И нам не стыдно было за свою конституцию, за свое законодательство, вот, и что мы наконец-то нашли дорогу к свету. Ну, вось таким вот чынам дарогу к свету. Спадзяюся, што і мы яе знойдзем. Працуе грамадская канстытуцыйная камісія, працуюць суддзі канстытуцыйнага суда, адны выконваюць дзяржаўную замову, другія замову, так бы мовіць, сумлення. І што атрымаецца па выніку, паглядзім. Михаил Пастухов, Анатоль Лябедзька, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы ў 16:05. У нас чарговы выпуск праграмы «Талаковы эфір». Гость праграмы – лідар групы «Крама» Ігор Варашкевіч. Слухайце і глядзіце нас.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.